Ты просыпаешься, вроде как прошел целый год твоей жизни в этой колонии, а ты понимаешь, что тебе еще предстоит еще больше года, еще столько же или еще несколько лет. И уже с самого утра ты иногда не знаешь, как справиться с этим отчаянием. Гэта як страшны сон, як той кіно пра ужасы. ГУЛАГ у чыстым выглядзе. Калонія — гэта вымушаная дысцыпліна. Я, конечно, не была ў войску, но мне падаецца, гэта войска. Иногда это похоже просто на сумасшедший дом, на психбольницу. Гэта вельмі дурная армія жаночым для жанчын. Колония — это ад. Когда у меня спрашивают, что такое колония и каково там находиться, я очень часто рассказываю, привожу пример того, что мы просто там не имеем выбора. У тебя нет права на твое тело, у тебя нет права на свои мысли, у тебя нет права на возможность выбирать что-то. Але калі ты разумееш, што это татальная несвабода, гэта не твой уласны выбар і ну, гэта вельмі складана. Это гиперужас, это гипер страшно, потому что все несправедливо, там все ужасно, там надо все сносить в ноль, менять все, менять абсолютно все подходы к женщинам, к их труду, ну, ко всему. Поэтому, ну, тюрьма есть тюрьма. Там падымаемся о 6, кладземся о 10, ходзім шыхтамі, зварот да кіраўніцтва, трэба, разрешите обратиться. Это не санаторий, как у нас очень любили говорить сотрудники администрации колонии. Человек такое существо, которое привыкает ко всему, и к любым условиям он может привыкнуть. Но человек никогда не привыкнет к психологической атаке на себя. Час ад часу былі такі вось дыялогі з супрацоўнікамі гэтых калоній. Яны казалі: «Ну а чаго вы там, вас же ж тут кормяць, вас же ж тут вот и спите там на ложках з матрасамі и всё такое». Я кажу, што гэта не мой выбар, гэта вы всё мяне прымусова как бы прымушаеце мяне гэтым карыстацца. Мне не трэба ваша ежа, мне не трэба ваши ложкі з вашай бялізнай, мне не трэба тое і тое ад вас. І нават калі б у вас тут былі, у вас тут, конечно, жахлівыя умовы, але нават калі б у вас тут, я кажу, залатыя унітазы стаялі, ванны, джакузі, гэта мне таксама не трэба было б, бо гэта зноў жа гэта не мой выбар, гэта не мой свабодны выбар. Мне патрэбная свабода. Да гэтага я 2 гады назірала, на Валадарцы мы ішлі гуляць, і у нас было бачна одно дрэва. Мы на адным пункце заўжды останавливаліся, ну, таму что там за паваротам трэба было глядзець, каб нікога не было, і там было бачна одно дрэва каля рэстарана «Сёмае неба». І вось ты по гэтаму дрэву разумееш, як змяняецца пара года. А потым ты апынуўся праз два з гакам, больш чым праз 2 гады, і ты бачыш, у калоніі не так шмат нейкая расліннасць, але яна ёсць. У тебе ўжо неба не ў клетачку, у тебе ўжо наўпрост неба, і ты можаш назіраць гэта. А з другого боку у нас Гомсельмаш, завод. Там, відаць было, людзі ходзяць, штосьці грукаціць. Ну так людзі, ведаеце, каб не так было табе цяжка, то ў акно стараешься не глядзець. Я тоже адразу, як прыйшла, всё в окно глядзела, глядзела, бо сидела ў гродном СІЗА, там кроме неба нічога не бачыш, ды і то праз рашотку, яшчэ праз такое шкло, што нічога не відаць. А тут не могла наглядзецца ў акно, дык адна падышла кабета і кажа, гаворыць: «Ты не глядзі, — гаворыць, — будзеш глядзець, і табе будзе цяжка, старайся ў акно не глядзець і ні пра што не думаць». То я старалася не глядзець. На мяне забойца глядзіць і кажа: «А што ж ты такого накаментировала на 8 лет?» У іх увогуле ў галаве там не складвалася, што нехта можа атрымаць 8 гадоў не за наркотыкі ці за забойства. На бірцы жоўтай было написано: мне было выйсці 15 октября 2039 года. Мне трэба было мне сядзець до 39 года. І ўсе, хто пабачыць на бірку маю, пабачыць, да якога усе ва ўсіх вялікія вочы і ўсе рот раскрывалі, усе дзівіліся, як так можна і за што зрабіць. Ну, так можна, так сталася, што зробіш. Так я гаварыла, вось я на гэты тэрмін 20 гадоў магу там такія, што даставалі, там то тое гадасць табе зробяць, кіпятком мяне тры раза аблівалі, ось такія, я сказала: Я магу на гэты тэрмін траіх забіць. Мне нічога не будзе», я так і гаварыла ўсім, не раз гаварыла, бо ўсё ўвайдзе ў гэты тэрмін, так што трымайцеся. Ну так мусіла як сябе бараніць. Калі мы кажам пра жоўтыя біркі, вельмі шмат я чула, што вось нас пазначаюць, што это так кепска. Гэта кепска, але для мяне это было штосьці такое, это як знак якасці нейкі. Нас попросили политических поучаствовать в брейн-ринге, потому что не политические оказались очень неумные, и надо было спасать ситуацию. И нас позвали всех просто участвовать, потому что они не могли вообще, в принципе, ни на какой вопрос ответить. 10-я категория, да, эти палітычныя, это прям окей Google. То есть у нас была репутация людей самых разумных у калоніі, і калі, ну, это цитата, да, калі не ведае жоўты, да, дзе калі не ведае что-то десятка, то это уже никто не будзе ведаць. Ты попадаешь в тюрьму, тебе все становится все равно. Абсолютно. Вот тебе вообще до фонаря. Как ты выглядишь, что вообще. Ты вот сидишь, потому что там все прокуренное, там все грязное. У адным з атрадаў, якім я была, там не было наогул умоў, каб падтрымліваць гігіену, скажем, в дні менструацыі, каб просто трымаць сябе у нейкім небрудным чыстым стане. Я лічу, што гэта абражае жанчыну увогуле. Гэта 5 унітазаў на 100 жанчын. І няма дзвярэй у туалеце. Самае невыноснае было гэта ежа. Там нічога не, я не ведаю, як другія, я нічога, я хадзіла полугалодная там. Сама на раніцы это можна было з'есці яшчэ кашу, яна малочная была, і белы хлеб з чаем. Ну а потым то як дзень удасца. Там, напрыклад, бярэш жаркое па-дамашняму, там бульбу яшчэ цэлае, пакуль не бачыш, што можаш есці, там дастаеш або чарвяка замест мяса. Ты берешь вот этот вот мешок из-под картошки, поднимаешь его вот так, и все просто стекает вместе с гнилью, и ты понимаешь, что ты и твой отряд не будет есть картошку еще 2 недели. Потому что после чистки ты приходишь и говоришь: девчонки, там не едим, короче. Нейкую зняволеную перапранулі Дзедам Марозам. Вось, які там прайшоўся па ШИЗО, павіншаваў усіх, асабліва віншаваў палітзняволеных. Казаў, там нейкія вершыкі вывучыце. Ну, мы так з гумарам да гэтага паставіліся. Я ўвогуле адмовілася, я сказала: ну, прабачце, няма чаго тут святкаваць. Вось. Але адзіныя вітаміны, якія атрымала я вось за гэтыя месяцы ШИЗО і ПКТ, гэта былі 3 мандарынкі. Вось. Все витамины. Даже вот в таких ограниченных условиях, когда ты не сам кормишься, а тебя кормят, вполне возможно оставаться веганом. Собственно, я не работала, то есть физически я никаких нагрузок не имела, а значит, мне не нужно было повышение там какой-то калорийности или какое-то дополнительное количество белка и так далее. То есть здесь никаких проблем не было. А в столовой я ела хлеб. И вот у нас утром была молочная каша, я ее, естественно, не ела. На обед нам давали суп, я его не ела, потому что я не знала, на чем его делают, но, скорее всего, ни на чем хорошем его не делали. Ну, хорошим с точки зрения вегана. Вот. Второе, как правило, было рагу с мясом. Но и, естественно, я его не ела. Но очень часто у нас была, например, картошка отдельно и отдельно какая-нибудь котлета или рыба, картошка или пюре. И видно было, что пюре, собственно, в воде, да, то есть оно не содержало молока. Вот, были макароны тоже отварные, без всяких там соусов. И была гречка тоже. Гречка и рис, но рис не на молоке, а такой обычный. Вот, то есть я вот такие вещи ела, плюс еще магазин, плюс передачи. И я вполне себе могла. В магазине можно было купить, например, даже хумус там был. Вот што робіць, як я учора жартавала, турма животворящая, что называется. Учора я здавала, праходзіла даследаванне как там, ну, карцізон глытала. І што вы думаеце, а ў мяне да турмы был гастрыт. І няма гастрыта. Гастрыта няма. Добры такі, всё, паглядзелі, там страўнік, няма гастрыта, няма этой хеликобактера, этой бактерии, всё знікла. Мне проблема с сердцем, и мне не можно быть на солнце с 11 до 5 вечера. А мяне ставили дежурить на калитку по часу, я як теперь помню, 15-19 августа. Гэта было ў 23 годзе. Я стаяла, я згубляла прытомнасць, падала. Дзеўкі мяне падтрымлівалі, ваду мне холодную прыносілі, каб я свой час адстаяла. Мне не можна было замяніцца з кім. Але я стаяла, мусіла стаяць. І я пошла до начальника санчасти, вот этой самой Светланы Александровны. И ёй гавару, што так і так. Она гаворыць мне: «Усе хворыя тут. Я вам нічым памагчы не магу». Я говорю: «Так что-нибудь, люди то не стоят некаторые. Я вам ничем помочь не могу». Перед завтраком ты получаешь таблетки, это опять-таки тебе надо до медчасти дойти. И меня всегда поражал момент с таблетками, потому что у тебя голодный желудок, ты еще на завтрак не ходил, у тебя от давления, от сердца, там, от головы, а там болит все. Я себя чувствовала лет на 70. Мне казалось, у меня нету части тела, которая не болит. У меня кашель, насморк, уши, шею защемило, спину защемило. И какие-то уколы мне постоянно диклофенака кололи обезболивающие. И вот она мне дает еще горсть таблеток от желудка, там, от всего. И я ее должна за раз вот выпить, запить водой, показать рот, что у меня там нету таблеток. И у меня каждый раз такой вопрос: вы даже противопоказания не читаете. Я не уверена, что таблетка от давления совместима с таблеткой от сердца, от желудка на голодный желудок. Сучасныя калоніі, якія існуюць у лукашызме, як яшчэ раз падкрэслю, чаму гэта ГУЛАГ, таму што ГУЛАГ — гэта выкарыстанне бесплатнай рабскай працы. І той жа мэце яны служаць і у лукашызме. Это таксама выкарыстанне бесплатнай працы тысячаў людзей. У меня было по пару копеек. У меня, наверное, самая большая была рубль. Ну вот, как-то вот. Да, это был прямо это такой богатый месяц. Из-за моей астмы меня не должны были брать на фабрику, у меня должно было быть, естественно, освобождение. Но скажу так, все девочки с астмой работали на швейном производстве, никого это не останавливало. Единственное, наверное, чтобы я вспомнила, это, наверное, девочки, которые больны эпилепсией. Да, у них было освобождение, они были в отряде. Я губляла прытомнасць, і так атрымалася, што у першы дзень на фабрыцы мой 24 студзеня нас размеркавалі ў атрады, а 25 гэта быў мой першы працоўны дзень. І я так, ну, два разы я там, ну, фактычна я вельмі упёртая, я заўжды лічу, што я ўсё магу, а тут я уже зразумела, што ўсё ж такі ў мяне ёсць нейкі фізічны, гэта ўжо быў такі момант, калі фізічнае цела бярэ верх над табой, як бы ты не хацеў. Вот я помню, было 35 градусов. жары. А у тебя плюс еще пар, то есть тебе горячо, у тебя все 50 будут. Возле меня, вот там, где вот рабочее место я работала, буквально, наверное, я не знаю, через машинки три, это приблизительно 1,5 метра, только садились люди, потому что возле меня было работать за машинкой нереально. Это было очень горячо и очень жарко. У той момант я падтрымала наш такі негалосны рух Free Nipples, таму што это было просто, ну, немагчыма. Чым больш на табе апранута, тым складаней просто нават сидзець, і кожны рух. Я вельмі радавалась, напрыклад, што ў мяне маленькія дэталі, якія я там загатаўліваю, таму што чым менш ты рухаешся, тым менш у цябе вось гэтага нейкага выкіду ідзе поту, і, ну, ты неяк больш там лепш ты себе адчуваеш. Хотя я говорила: вот смотрите, у меня астма, вот триггер, который провоцирует у меня астму, чего вы ждете, что я здесь задохнусь и умру? Я могу, но бы мне не хотелось, если честно. Я понимаю, что у вас есть там какой-то процент на списание, но я бы не хотела быть в этом проценте на списание. И каждый раз с боем, потому что очень многие терапевтки говорили о том, что они не видят оснований, чтобы дать больничный лист. Асартымент, які вы тут шыеце, гэта з'яўляецца дадатковым для палітзняволеных, гэта дадатковае псіхалагічнае катаванне, таму што там прымушалі шыць ну, вайскоўцы, КДБ, Міністэрства ўнутраных спраў, пракуроры, то бок все сілавыя структуры лукашызма выкарыстоўваюць менавіта труд зняволеных для абшывання сябе любімых. И ты когда еще видишь, как эти куртки летают через этот продол, по ним идут все в обуви. Только что ты был в обоссанном туалете в этой обуви, топтался там в луже, да, а теперь ты прямо наступаешь, ты понимаешь, да, вот это вот вам, вот так, вот вы заслуживаете именно вот таких курток, именно вот такой формы, вот получите. Мне не трэба было працаваць, бо я ўжо на пенсіі, падтрымлівала пенсію. Я сидела ўвесь час у атрадзе, і толькі там, калі была дзяжурная, там у нас дзяжурылі па очереди, то ў нядзелю раз там то по карыдору, то па санузлу дзяжурыш, там мыеш, прыбіраеш, то па кухні. А так я ўвесь час сядзела, чытала, пісала, записывала сшыткі з рэцэптамі, якія я прыгатоўлю унуку, як выйду на волю. Але ж, на жаль, нічога няма ў мяне, ні аднаго ні рэцэпта, тыя, што я за ўсе годы пісала, там два сшытка было общих. Ні аднаго, ўсё пазабіралі, і зараз трэба для ўнука збіраць новы сшытак пісаць, бо ён чакае, калі баба яму прыедзе, прыгатовіць штосьці смачнае. Жанчына доўгі тэрмін сабе проста не належыць, яна не можа распараджацца сабою, ёй загадваюць, як апранацца, як хадзіць, што казаць, што есці і гэтак далей, і гэтак далей. І атрымліваецца так, што вось жанчына сабе практычна не належыць. Яна вось проста прысутнічае ў гэтым целе, якое ёй не належыць, якім увесь час, дзень за днём, тыдзень за тыднем, а то нават і год за годам распараджаюцца іншыя людзі. І вось такая своеасаблівая кампенсацыя для іх, як бы вот сказаць, што вось я всё ж таки у чымсьці сабе належу, гэта вельмі моцнае фарбаванне, вельмі моцны макіяж гэтых жанчын. То бок любы вольны час яны вось прысвячаюць вось гэтаму вось дакладанню тонаў касметыкі на сабе. Гэта я разумею, што гэта нават такая своеасаблівая маска. Маша Колесникова всегда с красной помадой. Где бы она ни была, красная помада, там это святое. Получается, что абсолютно вся одежда в колонии, не считая формы, должна иметь черный цвет. У тебя черная там кофта, черная байка, черные леггинсы, черные носки даже. И поэтому тебе хочется какой-то яркости, хоть какого-то разнообразия. Поэтому очень многие девочки используют достаточно оригинальный макияж, кто-то рисует себе яркие стрелки, кто-то блестки клеит, ходит на кружок рукоделия, там берет блестки, что-то добавляет себе, кто-то закручивает волосы на носок. Или на колготки мы научились делать даже так. Я до сих пор могу накрутить волосы на носок, и это очень, очень даже действенно. Мне не хотелось быть женщиной в колонии, потому что себя я там не воспринимала никак. Там не было людей, для которых мне хотелось бы хорошо выглядеть. Мне вообще было все равно, мне лишь бы отмотать вот эту вот, да, и уйти. И поэтому вот она для меня прошла вот такое абсолютно, ну, ты страшный везде. Вот там главное, чтобы у тебя пуговички были застегнуты, и воротничок у тебя был выглажен. Я даже помню, что еще в карантине меня вызывал замначальник колонии, который сейчас начальник, да, а мы только голову помыли. И у меня так это сырые волосы, и я к нему захожу, вот эта вот сырая голова, можно было косынку к нему не одевать, вот это платье ужасное, да, вот эти вот туфли бабушкины. А они еще тогда полуботинки были, но они были не лучше туфель, это потому что еще весна была холодная. Я на него смотрю, он на меня смотрит. И у меня первая мысль, что я к нему с мокрой головой пришла, ну, сам виноват, предупреждай заранее, да. Я говорю: «Извините, я так». И плюс у меня вот это вот платье страшное, и вот он смотрит на меня, я ему говорю: «Ну, я не всегда вот так выгляжу, там, волосы, ну, случайно». Говорит: «Ты хорошо выглядишь, у тебя все пуговички застегнуты, воротничок выглажен». Я на него смотрю, я понимаю, что они вот так оценивают женщин, не по внешнему какому-то, да, и они даже не видят, что это, ну, вы из женщин делаете ужас, да, вы их морально вот уничтожаете, их какую-то внутреннюю любовь к себе, стержень, вот эту гордость за себя, красоту, вы убиваете. Они это не видят. У них все, у них главное все по ПВР все красиво. Просто была ў захапленні ад тых дзяўчат, якія выглядалі просто там як прынцэсы, каралевы, не ведаю. Я так не магла, таму что ну, я не ведаю, не хацелось. Вось гэта самае жудаснае, что все, я не хочу. Там я паўгады, напэўна, бровы нават там сабе не вышчыпвала, да, думаю, і так сойдзе. І за гэтыя паўтары часы, за два трэба было вымыць галаву, пафарбаваць і потым зноў яе змыць, галаву пафарбаваць, это як заўжды хной, бо больш там нічога недаступна. Хна трэба трымаць і час паўтары, каб узяло на сівыя валасы. І вось у мяне быў такі выпадак, што я пайшла, пафарбавала галаву і всё, потым мяне выклікалі ў санчасць, трэба было здаваць аналізы, я не паспела ўлажыцца ў гэты час, што і трэба падышла, папрасіла у заўхоза, каб памыць галаву, змыць гэту фарбу, бо уже больше 2 часы она у меня была на галаве. Яна мне сказала, што не можна, я не разрашаю, бо гэта не час. І я тады пашла рукой, фарбу збірала з галавы і руку абмывала, але галаву не мыла. Ну і уже ў абед мне стала пячы галава, я там падышла да дзяўчыны, которая таксама за мной у адной секцыі жыла. Я говорю: «Паглядзі, Наташа, што ў мяне з галавой». Яна: «Ой, Ивановна, ідзі ў санчасць». Я прыйшла, у мяне, я получила ожог галавы. Там пазбягаліся лекаркі, у мяне была галава вся ў струпах, опухшая была. Ну, яны мне адразу там выцерлі, як маглі, змылі і намазалі маззю. Я больше как 2 недели ходила каждый день на перавязку головы. Мне мазали мазью. Я спалила голову. Калі ты трапляеш у калоніі, кожны дзень ты апранута ну, якосьці там вот этот рыззя. Ну, конечно, жартавалі, што ў нас піджачкі ад Гуччи, а это там гэтыя паліто ад Прада. Ну, ты ходзіш в этой волошкавай феі, як мы называлі. Мы ўвесь час іранізировали наконт гэтага. Ну, але гэта, конечно, у гэтым адзенні жахлівым ты адчувала сябе просто такой замарашкай. Просто я адчувала сябе кепска, ну, у сэнсе кепска. У меня не было павагі да сябе, я сабе не падабалася, потому что адзенне не заўжды табе по размеру. Мало того, что оно само по сабе такое агіднае, так, все гэтыя фасоны не модныя. Дык яно яшчэ і, ну, напрыклад, это вот телогрейка oversize, то есть она там 50 якогосьці памера, а я 44-46, і я такая вся цёця Даша у ёй. Я вельмі чакала, памятаю, халат. Вельмі хацела халат, таму што коўдры тонкія, і калі у цябе ёсць халат, ты можаш ім накрывацца, і это звычайна всё такое мякенькае, всё такое нейкае утульнае, домашняе. Вось, і я вельмі чакала халат, мне что-то доўга там неяк не маглі яго прыслаць, і калі прыслалі, я взяла ў руки этот пакунак, думаю: «Божа, ён такі вялікі», я адчуваю, што ён такі пульхны. І гляжу, ну, ружовы. Я ненавижу ружовы колер. І муж ведаў, што я ненавижу ружовы колер. Думаю: «Боже, ну як? Ну завошта?» То думаю: «Якая розніца, галоўнае, што он мякенькі». І вось гэта я запомніла вельмі добра, таму што вот такая рэч, калі мне просто, я прям была ўзрадаваная, што это супер. Я, когда вышла, сразу покрасила волосы в розовый цвет, потому что до этого я никогда такого не делала, я всю жизнь была рыжей, и было так обидно, что я вроде как всю жизнь хотела, а сейчас столько времени потратила зря. И когда ты выходишь из колонии, ты понимаешь, что у тебя уже совсем другие какие-то приоритеты, ты намного смотришь по-другому и начинаешь как-то чувствовать время по-другому, уже не хочется его тратить на какие-то потом, то есть уже меньше вот этого синдрома отложенной жизни, и больше ты начинаешь брать и делать. То есть вот я вышла, и буквально через пару дней я покрасила волосы в розовый, наконец-то, хотя мечтала об этом, там, не знаю, лет с 15, когда Аврил Лавин там сделала себе эту розовую прядь. Я начала носить более яркие вещи, я сделала кучу татуировок, я сделала себе кучу пирсинга, ну, вернула свой, добавила новый. Ну, каждый справляется как может. У мяне было складанае следства, і калі да цябе прыходзіць КДБ прэсаваць, калі да цябе прыходзяць там невядомыя людзі, я так разумею, што там гэта хутчэй за ўсё губазік, і калі там ты слухаеш па 3 гадзіны, што ў тебя надутыя губкі, а сіські ў тебя абвіслі. Ну, вось гэта вытрымаць даволі складана. Нічога не сказаць, нічым не адказаць. Не даць аніякай эмацыйнай аддачы на гэтае слово. А есть, и это часто оперативные сотрудники, это те люди, которые любят еще проявлять инициативу. Это те люди, которые просто с ничего, без какой-либо указки сверху, как я даже догадываюсь, просто подойдет, увидит, что в тумбочке лежит сахар, который нельзя там хранить, и высыпет тебе на кровать и скажет: «Сладких снов». Я не устану повторять никогда, наверное, что лучше бы убили, чем оказывали психологическое воздействие. Потому что раны, которые тебе наносят физически, они заживают, ты про них забываешь. А психологическое твое состояние, оно будет на протяжении всей жизни с тобой. У нас был звонок апошні. Меня сын болеў, я ведала з ліста. І вось я яму тэлефаную, она стаіць побач мяне і кажа... Я ему поспела только сказать: «Матвей, как ты себя чувствуешь?» И она: «Звонок окончен». Минуты 20. Они любят подсадить тебя на паранойю. Они любят столкнуть лбами двух заключенных. Они любят манипулировать. Ты постоянно с этим сталкиваешься. Тут вопрос в том, как ты к этому относишься. Да, и хватает ли тебе сил как-то это все игнорировать, не знаю, напевать какую-нибудь глупую песенку у себя в голове или думать о хорошем, о том, что, боже, да говори ты, а у меня там кофе стынет, я щас добавлю туда сгущенки, и мне будет так хорошо. И как бы с этим тоже справляешься. Вельмі вымаражвала, што это былі просто вельмі часто показывали фільмы пра вайну і пра генацыд. Вось, і это было просто у такой колькасці гэта ўжо просто ўспрымалася як нейкае катаванне, там што гэта было реально вельмі шмат. Калі кожны дзень табе паказваюць сцэны ваенныя, сцэны гвалту, сцэны жорсткасці, то, конечно, на жаночую псіхіку это ўплывае вельмі негатыўна і вельмі кепска. І гэта вот мною гэта ўжо ўспрымалася як катаванне нейкае, таму што вот я звярталася да супрацоўнікаў, чтобы зменшылі дозу зменшылі. Ну, они кажуць: «Не, гэта всё для вашего блага, гэта всё вам на карысць, і гэта всё будзе выхоўваць у вас там гэта, гэта, гэта». Я помню, что плакала от обиды какой-то. Уже не помню, что случилось. Наверное, это был тот момент, когда мне уничтожили, это такое название. Это когда мне просто не отдали мои письма от мамы. При этом я видела, что оперативный сотрудник выбрал прям самые такие толстые письма с какими-то фотографиями, с какими-то открытками. И мне даже было Больше не за себя обидно, а обидно за мою маму, которая ходила, распечатывала эти открытки, искала, покупала, писала это письмо, и сколько времени и сил она на это потратила, вместо того, чтобы уделить внимание себе и своей жизни. И сейчас эти письма уничтожаются. Я помню, как я пошла в телогреечную, телажную, где висела наша верхняя одежда, и просто разревелась. И девочка, с которой я тогда общалась, 328 статья, она подошла ко мне и сказала: "Это зона, здесь не плачут. И если вдруг, то плачь ночью, чтоб тебя никто не слышал, не давая им понять, что тебя что-то может взять. Особенно не показывая, естественно, оперативным сотрудникам". Псіхалагіня, там іх некалькі. У мяне была, як на мой погляд, яшчэ самая такая адэкватная. Вось, але яна не тое, што не дапамагае, яна фактычна, ну, той чалавек, які збірае супраць сябе інфармацыю, яе потым перадае іншым супрацоўнікам. Вось, і гэта я чула трошачкі на сабе, але я як бы зразумела своечасова. І шмат хто адчуваў гэта з тых, хто туды як дамоў хадзіў. Это ў асноўным просто там вот махлярка у нас адна была, яна туды ледзь не кожны дзень хадзіла, што ёй вечна там нейкая дапамога патрэбна, а потым ей за ўсё, што яна нагаварыла, як бы вельмі шмат было пакаранняў за гэта. Вось, таму это не тое месца, дзе ты можаш даверыцца чалавеку, гэта не тое месца, дзе ёсць нейкая не ведаю, врачебная тайна, калі ўжо так казаць, таму што яны ўсё адно як бы маюць пэўную адукацыю, яны павінны захоўваць гэтыя нейкія рэчы. Тым больш, што ты не кажаш нічога такое, звязанае са злачынствам. Ты кажаш, магчыма, нейкія рэчы пра сябе, і цябе штурхаюць на размову пра нейкія рэчы пра сябе, асабліва там пра будучыню, а як ты зараз, а як у цябе там з іншымі супрацоўнікамі всё. І, ну, з гэтым лепш не жартаваць. І я ўжо, напэўна, на трэці ці на чацвёрты раз, калі мяне выклікалі, я просто сказала, што о, всё добра, всё класс, всё супер. Вот. Она сказала: "Да, ну, я вельмі рада". Кажу: "Ну, угу, всё окей". Вот, таму што бессэнсоўна на штосьці там скардзіцца на першай размове, спрабуеш казаць, ну, што это я не магу тут знаходзіцца, таму што это не норм, я не павінна тут знаходзіцца. Смиритесь, ну, вы ўжо тут, вы павінны просто смириться, это принять і, мол, жыць як жывеце, так, каб не нашкодзіць самой сабе, умоўна кажучы. Ну, як зноў жа я зразумела з гэтых размоў, у іх галоўная мэта, каб ты не наклаў на сябе рукі, умоўна кажучы. І яны ўвесь час пра это кажуць, што, ну, вы ж ведаеце, што спроба суіцыду — это адразу шыза. Кажу, у меня як бы думак такіх няма, дзякуй Богу. Нельга ў кагосьці браць ці там адзенне, ці гігіену, ці даваць. Ну, гэта ўвогуле нельга па правілах. А там што яшчэ? Ну, нельга, растуць кветкі, нельга да кветкі датронуцца. Пайшоў у магазин таваруса, нельга сразу з магазина, як выйшаў, то нельга цукерку нават у рот пакласці. Я раз паклала, то мне далі, ну, мне было, сахар падаў, я мусіла штосьці салодкае ўзяць у рот, то мне далі 5 дзяжурств. Объятия запрещены в колонии, тактильность запрещена в колонии. По правилам внутреннего распорядка, если я не ошибаюсь, называется лесбиянство и мужеловством. Вот так. То есть это запрещено. Одна женщина не имеет права любить вторую женщину. Романтическая жизнь в колонии выглядит немножко не так. Естественно, что ты не можешь пригласить девушку на свидание, вы не можете пойти выпить просекко и съесть пасту, но ты можешь, пока она дежурит, сделать ей бутерброд и кофе и незаметно поставить в локер или на стол, чтобы, когда она там замерзшая, например, с калитки, с дежурства на калитке вернулась, поднялась, а у тебя там чай или кофе, и тебе становится приятно. У меня такое было, когда меня ждал йогурт, и это было тоже очень здорово, когда о тебе заботятся. Можешь подменить незаметно, зависит от того, как в отряде к этому относятся, смотрят ли на это строго или нет. Это может быть даже банально быстрый поцелуй. Когда одной рукой держишь дверь в душевую, а другой там держишь ее и целуешь. Или это может быть даже никак не связано с физическим контактом, это может быть просто. Вы можете просто стоять у окна, смотреть на огни ночного города, который виден из колонии, прям этот магазин Алми, который светится, машины ездят, фонари, и она там может тебе читать какие-то стихи, которые написала, пока работала на фабрике, или просто рассказать, как прошел твой день. Вы можете вместе читать одну книгу и потом делиться какими-то впечатлениями. То есть, естественно, там все проходит намного сложнее, но оттого и намного оригинальней, потому что здесь это достаточно избито. Ха-ха, прикольно, я там тебе подарила iPhone. Ничего особенного, все дарят iPhone, это какая-то уже такая база, классика, мне кажется. Ну, окей, не iPhone, да, но там цветы. Но одно дело, когда я пришла на свидание с букетом цветов, и это как-то вроде, ну, ожидаемо, а другое дело, когда я поднимаю подушку перед сном, а у меня там сорванный цветочек с клумбы, красиво засушенный между страничками несколько там недель, и ты понимаешь, как это красиво, а потом клеишь себе в блокнотик, чтобы вынести, и вот я периодически смотрю тоже на этот цветочек, и это очень хорошее, приятное воспоминание. Мы обнимались с девочками. Допустим, с теми, с кем в отряде я была, мы обнимались. Там какие-то там, я не знаю, поздравления на день рождения, мы обнимались. Там, не знаю, если что-то случилось у кого-то или там слезы, да, ты подойдешь, обнимешь, ты пожалеешь. Ну так, чтобы это никто не видел, чтобы это не видели камеры, которые находятся в отряде. То есть где-то там, где ты знаешь, камера уже не попадает, ты можешь это сделать. Были случаи такие, когда обнимались, и оперативные сотрудники там приходили: «А что у вас там, любовь завязывается?» То есть у них не было понимания того, что ты можешь по-дружески поддержать, что может быть какая-то просто человеческая тактильность. У них обязательно было все завязано, все. Если ты обнялся, если ты подержался за ручку, то, значит, ты лесбиянка. По поводу физического контакта у нас была с моей подружкой такая фишка. Мы, так как не могли держаться за ручки, мы держались за ножки, сидели рядом в подъедаловке на кухне, и она просто могла положить на меня свою ножку, поставить. И это было такое что-то тоже такое теплое, трепетное, хорошее. И в такие моменты чувствуешь себя намного легче и лучше. ШИЗА ў Гомелі я першы раз пабачыла гэты асобны барак яшчэ вось, калі мяне трымалі ў карантыне. Там нас сем раз на дзён нам дазвалялася на працягу 10 хвілін выйсці на вуліцу, гэта называлася прогулочка. І вось праз плот я бачыла гэты будынак, частку гэтага будынка. Мне сказалі, што там ШИЗА, ты ведаеш. Я яшчэ не была ніколі дагэтуль у ШИЗА, толькі ў карцеры ў Берасці мяне трымалі. Ну, вось ж такі ўнутраны голас мне сказаў, што ну вось, там ты большую частку часу і правядзеш. Ну, сапраўды гэта, так бы мовіць, адбылося. Ну, зразумела, чаму, таму што моя пазіцыя была цвёрдая, я не шла ні на якія кампрамісы, я ўвесь час называла сабе ваеннапалоннай, зняволенай. С меня сняли очки, у меня довольно сильная близорукость, и я, хотя эта камера маленькая, я все равно, во-первых, это чувство ну, не то чтобы даже беззащитности, то есть это потеря полного контроля даже над пространством, где ты находишься. Я просто падала. Несколько раз я упала. Пол деревянный, поэтому ничего страшного. Хотя, в общем-то, один раз я упала до гематомы. То есть я оттуда вышла с такими вот. И еще девочки говорили, что там, все думали, наверное, что со мной там. Я говорю: «Нет, девочки, это просто моя такая вот нарушенная координация». И я несколько раз падала. Но это не критично. Это ледяной дом, можно сказать, что эта камера — гэта ледяной дом. Вось. Ну, яшчэ плюс холодная вода, якую ты мусіш там і піць, і рукі ёй мыць, то бок гэта всё зроблена таго, каб чалавек, ну, просто вось сканаў ад гэтага холада. Вось супрацоўніца, якая там клала спаць падапечных, яна параздавала целагрэйкі. Я кажу: «А чаму мне не далі?» І адбыўся наступны такі вось, быў такі адказ ад яе. Вот я не разумею, вот почему вам, вот наконт вас был асобны загад вам, менавіта вам не даваць телогрейку. Если я сплю в холоде, я не могу заснуть. То есть я, конечно, где-то моментами засыпаю, но это не нормальный сон. То есть это уже не наказание, а это жестокое обращение, потому что так нельзя. Понимаете, это уже физическое насилие, даже не психологическое. Хотя психологическое тоже является уголовной ответственностью. Ратуючыся ад холода, людзі проста абмотваліся рукі, твар, ногі, яны абмотвалі туалетнай паперы, калі яна ў іх была. Так ратаваліся ад холода. То есть, конечно, то, что там все рушнік, гэты маленечкі рушнік вафельны, наматвалі на галаву, каб проста дыханнем сагрэцца. Ну, гэта таксама ўжо класіка, але гэты рушнік увесь час грукалі ўначы там і ў дзень, дубінкамі білі па дзвярах, там: "Снять полотенце, снять полотенце". Вот, то ўжо так паперу абмотваліся, яе не было трохі бачна. Вось неяк так грэліся. Я понимала, что мне нельзя раскисать, мне нельзя сдаваться, мне надо выйти вменяемой, потому что меня дома ждали детки. И на то время им было там вот 3-4 года маленькая и 7-8. Я заўжды разумела, што я не хачу выйсці нервова больным чалавекам да сваёй сям'і. Я хацела выйсці нармальнай мамай, такой, якой мяне памятае мой сын. Моцнай і не з'ехаўшы ні з глузду са сваім дахам на месцы. І ўсё. Поддержка девочек мне давала силы. Колоссальная поддержка, я могу сказать, что, наверное, без этой бы поддержки было бы намного тяжелее. Может быть, даже мы и не справились, я думаю. Мне давала силы и каждую раніцу, у 7 часоў раніцы мы станавіліся на пляцу усім атрадам. Гэта ў нас была пафамільная праверка. Вось стаіш, якраз наш атрад стаяў паміж двума цэрквамі. Адна цэрква на тэрыторыі калоніі, а другая за плотам там на волі цэрква. Адна з чорнай крышай на тэрыторыі калоніі, а там з сіняй крышай. І вось кожны раз гэта давала жыць. Начынаўся з малітвы Богу: "Отче наш". Честно говоря, я толькі верыла ў Бога. Гэта мне давала вось адзінае, давала сілы жыць, бо так вельмі цяжка было. І ўжо астатнія 2 месяцы то казалася немагчыма. І ўжо прачытаеш малітву сам пра сябе, там глядзіш у неба і чытаеш. І толькі уже просіш Бога: або забяры, або дапамажы, або забяры да сябе, або дапамажы выйсці, выцяні мяне адсюль. Ну, Бог учуў. Вось не заваліцца вось в гэтую яму. Это была, конечно, такая, ну, сур'ёзнае выпрабаванне. І ў гэтым мне дапамагаў мой досвед увогуле як гісторыка. Бо таксама было разуменне, што праз тое, што зараз праходзіць Беларусь, прайшлі шмат якія народы. Што свабода, на жаль, не бывае, яна не падносіцца на сподачцы з блакітнай каёмачкай. За свабоду трэба змагацца. За свабоду, ну, прабачце, такі пафасны выраз, але ён праўдзівы, ён спраўджаны проста тысячагоддзямі чалавечай гісторыі, што за свабоду трэба праліваць кроў. И в какой-то из дней я сидела на дежурстве, и девочка рядом там рисовала какой-то плакат, и мы с ней разговорились, и она такая: "Слушай, у тебя классная татуировка на ноге, а у меня татуировка Girl Power на ноге", и мы решили, что нужно устроить такой какой-то мини-протест. Мы взяли чуть-чуть хлорки, чуть-чуть блестящей краски, все это смешали и повторили мою татуировку сзади на спине, на моей черной майке, которую я использовала, в которой ходила. Вышло очень здорово. Она была просто полное совпадение с моей татуировкой. Это был такой классный, тихий протест внутри двух людей. Ну, естественно, что я потом рассказала еще всем девчонкам, с которыми общалась. Разумеючы, дзе я знаходжуся, у палоне, я не прымаю, я не называю сябе асуджанай, я не прымаю на сабе вось гэты там жаргон, вось гэты там, я ніколі не казала там шмоны, там тармаза, вось гэта я не выкарыстоўвала. І калі сустракала вось маладзенькіх дзяўчат палітзняволеных, для якіх это трошкі было, ну, ведаеце, як моладзь, вось там калонія, але вось так вот цікава вось выкарыстоўваць там вот, называць сябе там ці зэчкай там, ці выкарыстоўваць вось гэты турэмны жаргон, я казала: «Дзяўчаты, вы палітзняволеныя, не карыстайцеся гэтымі словамі, не прымайце гэта на сябе, не пускайце гэта ў сябе ўнутр, вы мусіце заставацца свабоднымі». Я, когда вышла и полтора года еще была в Минске и видела на них формы, а я ж в РОВД каждый понедельник отмечала, просто заходила, и это такой бальзам на душу, ты просто в голове видишь, как это шьется, как там просто плевали в эту форму, как бы ее топтали, сколько ненависти. Вот это, причем ненависть же не только политические, там ментов ненавидят еще больше, вот даже обычные заключенные, чем политические. Сколько проклятий в эту форму, там, будьте вы прокляты, вот это все. И вот это все форма впитывает, и потом это носит, это прямо ты такой: «Ах, да, хорошо. Не зря я там побыла, как говорится». Яшчэ ў СІЗА я шмат хто з палітычных, у тым ліку і я прачытала кнігу Віктора Франкла «Скажы жыццю так». Гэта аўстрыйскі псіхатэрапевт апісвае свой турэмны досвед, лагерны досвед. Ён знаходзіўся некалькі гадоў у нацысцкім канцлагеры, не ў адным, і неяк так выжыў. І выжыў у тым ліку дзякуючы сваім вось правільным установкам. Вось і адна з фундаментальных рэчаў, якую ён сказаў, што якую ён даводзіл у гэтай кнізе, што чалавеку патрэбен сэнс, то есть яго не павінна, калі сэнс у жыцці, вот сэнс гэтага існавання, ну, у ягоным выпадку у нацысцкам концлагере, у маім выпадку спачатку ў турме, потым у калоніі. І я вельмі хутка і ўвесь час знаходзілася ў пошуках гэтага сэнса, каб мяне не накрыў так званы вот этот экзістэнцыйны крызіс, каб маё існаванне там было, каб я ўспрымала гэта як нешта значнае, важнае, каб у меня нейкія мэты былі ў жыцці, захоўваліся і там, і каб мае патрэбы былі задаволены. Я знаходжуся у калоніі, я не хачу там пакутаваць, я не хачу, каб гэта былі тры цалкам змарнаваныя гады ў майго жыцця, потому что у меня няма ніякага запасу жыццёвага, што жыццё мінае, невядома, колькі мне засталося. І я просто я максімальна застануся сабою, буду рабіць то, што я рабіла. Ну, напрыклад, атрымлівалася, я на волі ўвесь час спявала, мне падабалася гэты занятак, я спявала і там, ну, у турме дак это ўвесь час. У калоніі было нашмат менш магчымасці, але ўсё роўна спявала, знаходзіла людзей, якія любяць таксама спяваць, і спявала. Калі на волі я любіла замежныя мовы, я працягвала іх вучыць. Салідарнасць паміж намі, она вось з першага да апошняга дня. І мне, калі ноч у СІЗА правялі, была ноч з 24 на 25 снежня. Я такі падарунак на каляды была для дзяўчат. І правялі ў ноч, яны спаць павінны. А былі сыры шчаснай, ну, она там у камеры была, і она ж сама была арыштавана 3 тыдні як. І яны на мяне глядзяць: «Вы кто?» Я кажу: «Журналист». «А, понятно». И с сигаретами: «Я не курю». «Закуришь». Ну і вось і у нас там быў момант, калі вось гэтая жудасная ежа была абсалютна, і Іра: «У нас сегодня на ужин будет очень странное блюдо, своеобразное, но я рекомендую есть. Тебе надо есть, у тебя ребенок, надо есть». Я ем эту жижу, таму што яна побач сядзіць і кажа: «Ты павінна есці, таму што ў цябе сын дома чакае». А потым уже пра гэту сітуацыю з ёй размаўлялі, она кажа: «Я табе кажу, не разумею, чаго ты еш». Кажу: «Таму што я цябе не хацела абразіць». Мы с девочкой придумали даже определенные движения танцев, которые подходят под любую музыку, под медленную, под ритмичную. И они Были такие на основе того, что происходило в колонии. Там, например, движение о том, как мы ищем ложку, или о том, как мы выглядим на досмотрах, типа, что мы на ладошке, или когда проверяют наши коробки, и это вот трусы смотрят наши, чтобы ничего там не было, и ты такая танцуешь. Вначале трусы, потом на ладошке, потом ищешь ложку, потом снимаешь телогрейку и так далее. И потом на основе этого был целый танец, и мы каждый раз во время векторов, когда показывали клипы по воскресеньям, танцевали. В такие моменты ты забываешь, что ты в колонии, потому что ты получаешь какие-то такие хорошие эмоции от той же дружбы, от того же сестринства, и то, чтобы просто не всегда плачете как-то мысленно, но и веселитесь. Мы такое жартаўлівае братства паўночнай Шамбалы стварылі, всякие там мянушкі сабе папрыдумлялі. Мы нават калі генеравалі іх, уже там рахаталі, як гіены. Так было, это такі бог, такі вясёлы этот был працэс. Я, напрыклад, была куріны потрах, кто-то был там змеиный сглаз, там какое-нибудь жало, тополиный пух. Ну, это как бы по знешне это было что-то такое смешное, ироничное, но в принципе гэта было чатыры чалавекі, кожны дзень збіраліся, мы браліся за руки, пачыналі, супольная молитва была. Мы маліліся за кожнага з нас, там, ну, давайте помолимся за нашу сястру там Анюту, якая там у яе там не ведаю, грып там альбо там ее насморк, давайте за яе помолимся, каб яна выздаравела хутчэй, давайте там помолимся за наших сваякоў, давайте там за тых, хто нас падтрымлівае за мяжою, там, каб Бог даў ім сілы. І, ну, это ж таксама ресурс, вот эта супольная молитва нам вельмі дапамагала. В клубе раз в неделю было так называемое обсуждение фильма. То есть в субботу нам показывали фильм вот во время этих обязательных просмотров. А в воскресенье утром какое-то количество человек, там 10-15 от каждого отряда, приходили в клуб, и один из отрядов отвечал за подготовку этой дискуссии, значит, вопросы задавал, и все, кто хотел, отвечал на эти вопросы. Вот мы так обсуждали. Такой у нас киноклуб, кинолюбительниц. Былі абмеркаванні на вельмі высокам узроўні. Мы абмяркоўвалі, я памятаю, Мікеланджела, фільм пра Мікеланджела, і там была Дуліна, а нас у італьянскую ведае, у Італіі была, все эти карціны бачыла, і она прямо этот свой про свой этот досвед восприятия всего этого распавяла. Там была Люда Чекіна, она таксама вельмі моцна цікавіцца все рэнесанснай этой культурай. І там была і я, і карацей, гэта было такое вот, калі заплюшчыць вочы і как бы не абстрагавацца ад таго месца, дзе ты знаходзішся, это просто вот нейкая канферэнцыя, это такая, і навукоўцы выступаюць, что называется. Вот сколько я добра сделала в СИЗО, когда, ну, не жалко было, да, где-то заступиться, где-то покормить, где-то сигарет дать. Мы же все потом встретились в колонии. И когда ты идешь, а к тебе просто летят обниматься со словами: «Наша Олька, наша, вот ты моя зайка», там, знаешь, и тебя обнимают со всех сторон, ты понимаешь такие моменты, что ты не говночеловек, что ты в своей жизни все делаешь правильно, и еще ты понимаешь, что, несмотря на все вот эти вот испытания, ты не стала говном, ты осталась человеком. Мне не хапала свабоды. Сядзіш і не ведаеш, што жыццё. Пасля таго, як попала ў турму, то жыццё остановілася. Вось гэтых 5 гадоў яны выкрасленыя з жыцця, выкрасленыя з усяго. Наверное, никто не задумывается. Точнее, мы, естественно, об этом все задумываемся, но по сравнению с тем, что нас лишили родных, ты вспоминаешь об этом не в первую очередь, но очень круто помыть голову тогда, когда ты хочешь. Очень круто пойти в душ, когда ты хочешь, или принять ванну со свечами в течение часа, или ты можешь заказать пиццу, или ты можешь воспользоваться вилкой и съесть салат вилкой, и это просто вау. Или что ты можешь спокойно воспользоваться микроволновкой, и тебе не нужно делать горячие бутерброды в трех пакетах, в такой банке пластиковой, в воде и с кипятильником. С таким удовольствием я больше не пользуюсь кипятильником. Ты можешь спокойно нарисовать себе яркие стрелки профессиональной косметикой, а не акварельными карандашами или гелевыми ручками. Спокойно можешь купить красную губную помаду, и тебе никто не скажет, что ты Плохо в ней выглядишь и что тебе ее нужно стереть обязательно, только потому что Маша Колесникова в ней ходила. Ты просто свободна в своем выборе, ты можешь распоряжаться своим телом, и это самое ценное, что мы имеем, наше время и эти ресурсы, которых нас лишают. Я могу спокойно сейчас, если у меня болезненные месячные, взять и выпить обезболивающую таблетку. И это просто вау! Не нужно стоять в очереди, не нужно ждать, не нужно просить, не нужно, будучи взрослой половозрелой женщиной, доказывать, что тебе что-то болит и что тебе нужны таблетки. То есть ты можешь просто взять, подойти и запить ее. И об этих вещах не задумываешься до момента, пока тебя их не лишают. И сейчас, когда они уже есть, ты их ценишь в 2 или даже в 10 раз больше, чем обычно. Я вельмі не люблю вставаць 6 гадзін. Это просто пипец. Это вот я не могла з гэтым скарыцца і прыняць гэта, даруй мне, Виктор Франкл. Я не могла гэта прыняць всё СИЗО, потому что я, ну, вот, 8 месяцаў я там знаходзілася, і кожны ранак я ўставала з пачуццём: я не хочу ўставаць, я не хочу ўставаць, я хочу полежать, я хочу яшчэ ў ложку пабыць, я хочу яшчэ паспаць. Мне вельмі складана было тое, што няма дрэваў, няма прыроды, таму што я такі чалавек, які просто ў любой незразумелай сітуацыі ідзе да вады альбо ў лес. Мне абавязкова трэба вот адчуваць якую-то датычнасць да чагосьці натуральнага, прыроднага. І з гэтым это было, ну, вельмі там ну, амаль што неажыццявіма, таму што былі ў некаторых лакальных участках такія кусты бэзу, але іх нельга чапаць, таму што это не нашы. Там ёсць кветкі, напрыклад, некаторыя растуць, ну, у лепшым выпадку ты там можаш іх панюхаць толькі, да, нават там не дакрануцца нічога. Вось, і быў вельмі такі для мяне кранальны момант: у адной з лакалак раслі такія цікавыя маленькія такія кустарнічкі, не ведаю, хутчэй за ўсё таксама кветкі, магчыма, нават цвітуць. Яны, здаецца, называюцца штосьці там заячьи вушки ці авечыя вушкі. Яны вельмі мякенькія. І мне хтосьці з дзяўчат просто прынёс як закладку для кніжкі, і она вот да апошняга была такая мягкая мягкая, і заўсёды яе просто кранаеш і думаеш: «Боже, як класна, якія класныя кветкі». Вось, я потым узгадала пра это і той самай дзяўчынке падаравала такую кветку ўжо тут, на волі, у Варшаве. Прыйшоў ліст ад родных, бо мой муж выехаў з Беларусі, так, уцёк. І бацькоў мужа прымусілі аформіць апеку. Вось, і мае дзеці жылі ў іх. І яны напісалі ў лісце, што малодшы сын пачаў мяне забываць. Я не могу найти ответ на вопрос, правильно ли это было не говорить детям, потому что, когда они узнали уже, что я в колонии, за что меня посадили, они выдохнули. И сказали: «Господи, почему нам не сказали раньше? Мама ж герой, ну вот, ну, надо было. А мы же себе вот в голове столько придумали, столько всего уже, вплоть до того, что они меня похоронили». А мне этой размовы 5 хвілін з кепскай сувязю, калі у мне дзіцёнак вельмі такі гіперактыўны, яму трэба шмат распавесці, у яго там мільён слоў у хвіліну. І я разумею, што просто вось так нас абрываюць кожны раз. А апошнія тэлефанаванні прысутнічаў аперацыўнік, думаю: не, я не хочу, каб ён нават ведаў, як выглядае мой дзіцёнак. Вот, як ён размаўляе, пра што мы размаўляем. Думаю, не, это я пакіну сабе. Таму вот для мяне это ніколі не было такой лісты, да, а тэлефанаванне не. Это для мяне балючыя былі моманты, не падтрымліваючыя. Я помню, как с Дашей Чельцовой она все время пела песню «Мама, мамонтенка, пусть мама услышит, пусть мама придет». Я помню, даже сейчас до сих пор еще слезы. Я помню, как мы в беседке с ней сидели, плакали, и меня признали террористом, и я просто не понимала, за что. И вот тогда она спела эту песню, и я думаю: боже мой, как действительно не хватает мамы. Ты еще 2 недели назад с детьми в постельке валялся, сказки им читал, а тут ты в карцере, и ты вообще не понимаешь, что, за что, как. Это холодное сырое помещение, у тебя все забрали, ты тягаешь эту кровать тяжелющую. И вот тогда у меня голодовка была. Вот это, наверное, еще был тяжелый момент. Когда я плакала, я очень много маму звала: "Мамочка, там, помоги". Вот такое вот. Ну, потому что мама — это самый дорогой человек. Точно так же для меня мама — самый дорогой человек. Я поняла, что моим детям, когда было одиноко, точно так же они хотели маму увидеть, а меня не было рядом. Я не жалею ни о чем. Я жалею только об одном, что меня лишили моих детей и времени. Всё. Больше я не жалею ни о чём. Плакалі вось якраз з маёй мамай коткай у дзень маці. Это просто неяк само сабой атрымалася, таму што ў мяне так склалася, што дзень маці — это роўна праз паўгады пасля смерці маёй маці. Вось. І для мяне это, ну, я, атрымліваецца, мяне затрымалі за 10 дзён да гадавіны па маме, і я не паспела як бы, ну, аддаць ёй нейкую там пашану. Вось. І для мяне это быў такі вельмі балючы момант, што я разумела, што калі я выйду, то хутчэй за ўсё з'еду, напэўна, і ў мяне ўжо не будзе этой магчымасці. Вось таму гэта быў адзін з такіх цяжкіх момантаў, але зноў жа вот побач была мая сяброўка. Калі памерла маці, конечно, у мяне і ўвесь час у калоніі я плакала толькі з-за гэтага. У меня было неймавернае, каласальнае пачуццё віны перад мамай, што я не была на пахаванні, што ну, што маму не адпявалі, а мама вельмі хацела, каб яе адпявалі у царкве. І ну, я ну, просто я как бы усвядоміла, што, ну, я не ведала, што ў меня просто с мамай такая неймаверная такая эмацыйная сувязь была. Ну, я, конечно, мы вельмі былі блізкія, там, увесь час кантактавалі, узаемадзейнічалі, но я не думала, што это прям так, таму што вот, ну, прашло ўжо больш за 2 гады, 2,5 фактычна, і, ну, і ўсё роўна я вельмі моцна перажываю, і вот эта вот рэакцыя горя ўвесь час. Я плакала апошні раз напэўна, да свайго затрымання. Я дагэтуль не плачу, мне не атрымліваецца. По освобождению я плакала как никогда много. Мне кажется, начиная с первого дня я стала намного более чувствительной, и мы с моей терапевткой это сравнивали как с такой натянутой струной, когда ты такой как будто стержень, держишься ровно, контролируешь все свои мысли, эмоции, ты полностью такая вооружена всем, что может с тобой произойти. Но когда ты освобождаешься, эта струна просто расслабляется, и всё, что копилось в тебе все эти годы, всё, что ты не давала выйти на всё, чему ты не давала выйти наружу, всё, что было внутри, оно просто вырвалось. И сейчас заплакать намного легче, чем было раньше, но не трогают какие-то мелочи, которые трогали раньше. То есть ты становишься чувствительнее, но легче реагируешь на все невзгоды, которые с тобой происходят. Потому что, ну, все здоровы, никто не сидит. Замечательно. Быў у мяне адзін сябра па перапісцы ў СІЗА, і ён вельмі шмат казаў пра тое, што мы робім гісторыю, мы ствараем зараз гісторыю. Вось. І мне это вельмі клалася на душу. Ну, вытрымала гэта ўсё, то, відаць, мусіць, моцна, як яшчэ магу трымаць сябе ў руках, штосьці размаўляць з людзьмі, хаця страшна на волі размаўляць з людзьмі зараз і ўвогуле, то, мусіць, моцная. Як усе жанчыны беларускія, которые выцерпелі гэта ўсё. Як это гаварылі: "Табе, Ивановна, трэба звёзды на каленях рисовать", то, значит, моцная. Я себя успокаивала тем, что мне будет, возможно, не стыдно посмотреть на себя в зеркало и что, возможно, большего требовать от себя я бы и не могла. То есть в данной ситуации, в контексте того, что происходило в Беларуси, я сделала всё, что могла. У меня щас там мама, и я понимаю, где она. Я знаю, как она встаёт, во что она одевается, куда она идёт кушать, что она кушает, да. Что ей приходится выполнять по каким-то, она как пенсионер на фабрику не ходит, ну, что ей приходится выполнять там, например, в отряде, да, насколько бывает там холодно или жарко, сколько может быть прессинга к политзаключенным, то, конечно, на данный момент женская колония у меня вызывает ужас. При этом там не только ж моя мама, там очень много наших белорусок, очень много тех, кого я узнала по СИЗО, а я была много в каких СИЗО, да. И, конечно, это все за них болит, ты постоянно мыслями с ними, и я не могу здесь полноценно жить. Не только потому, что здесь не твой дом, как бы радушно тебя не принял Вильнюс, Литва, ты все равно не дома. И вот это, к этому чувству добавляется вот это чувство того, что ты бы отдал очень многое, чтобы все наши политзаключенные, женщины и мужчины, вышли.